Дарыць дабро зусім не складана. Дастаткова ўдзяліць часцінку свайго часу і ўвагі тым, хто ў гэтым мае асаблівую патрэбу. Штогод у сацыяльна-педагагічным цэнтры горада Брэста пражывае 70-80 дзяцей, якія трапілі ў цяжкую жыццёвую сітуацыю. На сённяшні дзень тут знаходзяцца 18 дзяцей ва ўзросце ад 3 до 16 гадоў. Каждый из них верит в Деда Мороза, в чудеса и в волшебство, конечно же. Поэтому мы пишем письма Деду Морозу, мы загадываем свои какие-то желания. Республиканская акция «Наши дети» помогает осуществить мечты тех детей, которые попали в трудную жизненную ситуацию и в настоящий момент лишены внимания и заботы родителей. Багатая гульнявая праграма была ўсім даспадобы, прыўзняла перадсвяточны настрой. А са з'яўленнем галоўных герояў Дзядулі Мороза і Снягуркі многія пажадалі раскрыть перад імі свае таленты. Чего они шумят и танцуют, и поют, только дедушку зовут, потому что у ворот самый главный праздник – Новый год. Хтосьці чытаў вершы, а хтосьці спяваў і танцаваў, а потым усе з вялікім задавальненнем вадзілі карагод вакол ёлкі разам з сказачнымі героямі. Ну а зараз самае прыемнае – навагоднія падарункі ад гасцей. Хлопчыкам машынкі, дзяўчынкам плюшавыя мядзведзі і яшчэ шмат чаго. Удзел у дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» для супрацоўнікаў эканамічнага суда Брестской области справа традиционная. Экономический суд Брестской области уже много лет участвует в общереспубликанской акции «Наши дети». Наша помощь, она скорее именно для того, чтобы создать более комфортные жизненные условия на этот короткий промежуток времени, пока они находятся в этом детском учреждении. Гостей таксама праводзілі не з пустымі рукамі. Акрамя чароўнага выступлення ім уручылі памятны падарунак у выглядзе аленя, а таксама павіншавалі з надыходзячым святам.